Прывітанне! Вітаю ўсіх на канале Гарбата з Ангела, дзе будзем піць гарбату і размаўляць пра жыццё. Калі яшчэ не маеце кубачак гарбаты цікавай, заварыце сабе, стварайце утульную атмасферу і налучайцеся. Сёння першае відэа на канале, канал новы, таму я пачну ад самага пачатку. Хто я гэткая, чаму я ў Ютубе і што ўвогуле я раблю, чаму я размаўляю па-беларуску, гэта самае частае пытанне. Так склалася гістарычна, можа так і трэба. Вось, мяне завуць Ангела, не гарбата ж, гарбата вось яна, Ангела, вось гарбата з Ангела. Вось, самі панімаеце. Мяне завуць Ангела, я з Hiszpanii, з горада Малагі. Малага называецца горад побач з Афрыкай. Дарэчы, гэта паўднёвая Hiszpania. Але я чамусьці вывучыла беларускую мову, пачала пісаць на ёй вершы, абараніла часткова на ёй кандыдацкую дысертацыю і сёння завяла сабе яшчэ YouTube-канал на беларускай мове. Пачнем з таго, што я раскажу, як гэта адбылося, якім быў мой шлях. Скажу адразу спойлер-алерт, складаны да беларускай мовы. Усё пачалося ў далёкім 2008 годзе, калі мне было 15 гадоў. Хто моцны ў матэматыцы ўжо ведае, колькі мне гадоў. Вось ключавая інфармацыя. Я атрымала стыпендыю ад Дзярждэпартаменту США і мяне запрасілі на месяц на летны семінар, такія майстар-класы, курсы для школьнікаў і маладых студэнтаў першых курсаў, якія цікавіліся там міжнароднымі адносінамі, культурніцкімі абменамі, вось такімі рэчамі. Некае ўведамленне, вы ведаеце, хатняя атмасфера. Вось, што яшчэ? Я правяла месяц у Паўночнай Караліне ва ўніверсітэце Wake Forest, і там, не ведаючы першапачаткова пра гэта, я пачула ўпершыню беларускую мову. Як гэта адбылося, спытаеце? Ці не спытаеце, а я спытаю. Усё адно. Справа такая, што мэта гэтых семінараў была ў тым, каб крыху набліжаць усход і захад, так? Таму было вельмі шмат людзей з Еўразіі, усёй Еўропы і розных штатаў США. І сфармавалася даволі вялікая рускамоўная група. Прабачце, што гэта хутка дойдзем да беларускай, гэта яшчэ не беларуская. Даволі вялікая рускамоўная група з краінаў былога СССР. Вось, і аднойчы, я памятаю, удзельнік з Украіны і удзельнік з Беларусі пра штосьці, відаць, сур'ёзнае размаўлялі, я не ведаю. Я проста прыслухоўвалася, таму што мне вельмі цікавыя былі усе замежныя мовы, усе мовы, якімі я не валодала. Тады я валодала толькі хішпанскай, англійскай, крыху французскай, і на гэтым дзякуй, так? І, вось гэты беларус і украінец пачалі абмяркоўваць нешта між сабой, кожны на сваёй мове, народнай мове, так? Украінец па-украінску, беларус па-беларуску. І я заўважыла па тоне, таму што я вельмі добра ўсё адно магу інтэрпрэтаваць, скажам так, тон размовы, нават калі я мовай не валодаю. Па тоне я зразумела, што рускамоўныя пачалі наракаць. І я кажу, чаму вы наракаеце, што такое? Мы іх не разумеем, яны на мовах пачалі размаўляць на мовах. Вось. Такая справа. І гэта быў першы раз, калі я пачула беларускую мову. Я вельмі добра засябравалася з гэтымі хлопцамі, потым, яшчэ адна дзяўчынка з Беларусі была, потым праз год была сустрэча, афіцыйная сустрэча 3 гадоў выпускнікоў 3 першых гадоў гэтай праграмы, мы сустрэліся ў Балгарыі. І адтуль таксама засталіся добрыя сябры з Беларусі. Гэта выпадкова, скажам так, я не шукала там беларусаў,
у мяне не было яшчэ такіх зацікаўленасцяў, скажам так. Вось, а менавіта гэтыя сябры, якія засталіся ў мяне пасля Балгарыі, яны пачалі паступова знаёміць мяне з беларускай культурай, з беларускім фальклорам, беларускай літаратурай крыху ў перакладах, але больш за ўсё з беларускай музыкай, таму што ў іх быў вельмі добры музычны густ, ён дагэтуль добры. І, вось, напрыклад, паказалі народны альбом, вельмі спадабаўся, вельмі ўпадабала ўжо на ўсё жыццё, напрыклад, Дмітра Вайцюшкевіча, Лявона Вольскага, вядома, Брута, тады Ляпіс Трубецкі, так? І іншыя гурты, музыкаў, вось. Беларуская мова, што праўда, была пазней, таму што сябры тады былі пераважна рускамоўнымі, хаця некаторыя потым пераходзілі на беларускую мову або часткова, або цалкам, так, але гэта іншая гісторыя ўжо. І мой сапраўдны кантакт, ужо інтэнсіўны, скажам так, з беларускай мовай адбыўся пасля выбараў 2010 года. Таму што калі мае сябры аказаліся на плошчы, гэта вельмі моцна паўплывала, гэта мяне вельмі ўразіла. Я была звычайным дзіцём, падлеткам у заходняй краіне, дзе амаль праблем, падчас майго жыцця, прынамсі, праблему не было асабліва, скажам так. І раптам я аказалася ў такой рэчаізнасці, такіх рэаліях, калі сяброў могуць затрымаць, пабіць, забіць. Невядома, што было б, так, калі б кагосьці бралі. Вось. І я напісала такі маленечкі тэкст, які потым апублікаваўся у нашай мясцовай газеце. І што? Працяг будзе ўжо наступным відэа. І я пакуль што запрашу дапіць гарбату, падпісацца, паставіць падабайку, калі вам спадабалася гэта відэа, і напісаць у каментары, можа быць, сваю гісторыю, чаму, як вы прыйшлі да беларускай мовы, таму што мы ведаем, што ў Беларусі трэба прыйсці да беларускай мовы, нават калі ты беларус. Дзякуй за ўсё, пабачымся яшчэ, дапіваем і да наступнай сустрэчы.